У кабине механизатора Сергея Дудкина все умовы для комфортной працы, клімат-кантроль, навігацыя і камп'ютар. Але расслабляцца няма калі. За спінай найскладаны комплекс прэс-падборшчык абмотчык. Гэтая разумная машына новага пакалення сама прасуе тоны падвяленай травы і за лічаныя секунды закатвае яе ў вакуумную палімерную упакоўку, ствараючы зялёную капсулу. Здесь стоит компьютер, все механизмы оснащены датчиками. Датчики показывают на компьютере все движение пресса. Регулируем по компьютеру остановку, подборщик. В основном надо контролировать, чтобы подача сетки шла, когда обматывается тюк. И смотреть контроль за пленкой. Вот так. Когда обмотала, останавливаться, когда тюк скачивается с тачанки. Такая бесконтактная тэхналогія дазваляе запячатаць сянаж ва ўласным соку без доступу паветра. Трава не гніе і захоўвае да 95% вітамінаў. У адкрытым акцыянерным таварыстве імя Жукава такія тэхналагічныя коканы пачалі ўводзіць яшчэ 6 гадоў таму. За гэты час гаспадарка адчула, што за хуткасцю работы стаіць і эканамічны вынік. В этом году с такими погодными условиями мы начали раньше заготавливать, на недели так полторы корма, потому что все-таки трава лучше растет, подкормили ее и урожай хороший. Уже хорошо знакомы с этим прессом. Достоинство этой заготовки сенажа в чем? Логистика, во-первых, что мы за сенаж заготавливаем на одном поле, его не нужно никуда транспортировать. Мы заготовили сенаж здесь же, его сложили с краю поля и потом уже забираем его на все фермы, куда нужно этот сенаж. У палімерную пленку павінна быць прыбрана каля 140 тысяч тонн сенажу. Такую задачу ставіць кіраўнік рэгіёна. У Брагінскім раёне 5 прэс-абмотчыкаў. Спецыялісты адзначаюць, ва ўмовах нестабільнага надвор'я менавіта высокая прадукцыйнасць і аўтаматызацыя працэсаў становяцца галоўным шчытом для харчовай бяспекі ўсяго раёна. Все хозяйства Брагинского района приступили к заготовке кормов. Скошена трав первого укоса на площади 2400, или 23% от плана. Пресс-подборщиков имеется в районе 5 единиц. Данный вид заготовки кормов позволяет хозяйствам района увеличить производство молока за счет качества этого корма. Арыенцір для аграрыяў в области вызначаны. Агульны аб'ём нарыхтоўкі сенажу з першых траў сёлета павінен перавысіць 1 300 000 тонн. Разумныя прэс-абмотчыкі дапамагаюць выконваць стратэгічную задачу хутчэй і без страт. Герметычныя зялёныя капсулы працягнуць чакаць свайго часу пад адкрытым небам, а механізатары будуць працаваць у полі да позняга вечара. Першы укос траў павінен быць завершаны ў аптымальныя агратэхнічныя тэрміны. Тацяна Піменёнкава, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».